Треба все вынести, выкинуть и сделать ремонт. Пускаем каких-то жестких китайцев, они тут сносят все, просто вот поляна остается. Рука не поднимается на это. Давайте вот завезем сюда новых белорусов. На мове не размовляют люди. В общем, они как-то не очень хорошие. Да, они нормальные все. Людей же дрянных не бывает. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. У ефірі черговий випуск програми «Ідея X». Програми, падчас якої ми працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. А наш сённяшні госць – легенда беларускага рок-н-рола, лідар гурта «Крама» Ігор Варашкевіч. Прывітанне, Ігор. Прывітанне. Скапілі вы мяне так нечакана. Да, ты вельмі доўга так ухіляўся ад станоўчага адказу на удзел у нашай праграме. Ўсё вот нешта цябе вот так вот спыняла. Але што спыняла-то? Ну, ты ж ведаеш, што я не шматслоўны чалавек. Я ввогуле не люблю даваць інтэрв'ю. Хаця мой былы сябра Сергей Труханович неяк мне сказаў, што я люблю даваць інтэрв'ю. Ось. І я не мысляр, не філософ. А так? Марнатраўны сын. Марнатраўны сын. Но, тым не менш, вот усе чакаюць, што нацыянальную ідэю нам нешта падкінуць, падкажуць найперш людзі творчыя, там, не толькі мысляры і філосафы. Таму, магчыма, табе, хаця б як чалавеку ужо так умудроннаму жыццёвым вопытам. Ввогуле, калі-небудзь задумываўся там пра нацыянальную ідэю? Не задумываўся. І я больш вам буду пытанні задаваць, а не вы мне. Вось першае пытанне. Чаму гэта тэма існуе вось менавіта ў Беларусі? Чаму яе няма ў венграў, ці ў чэхаў, у славакаў, у славенцаў? Ну, у літоўцаў. Чаму? Адказ просты, таму што ў іх ёсць свая мова. У першую чаргу, ці не? Ну вот давайте мы у нашага філосафа спытаемся, ён лепш у гэтым разбіраецца. Ну, я маю на увазе венграў, там и всех остальных. Ну, у кого национальное государство состоялось, когда уже большинство, подавляющее большинство народа, у них нет сомнений о том, кто мы, да, венгр не сомневается, он австриец или румын, или, может быть, там словак какой-нибудь. Он точно знает, я венгр, он знает там свою историю, он ощущает близость с таким же венгром, как и он, да, он слышит венгерский язык, это как бы свой, ну, там, при всех выключениях, но это свой. Вот, у белорусов такого нет. Ты спрашиваешь белоруса, кто ты? И вот тут же в глазах начинается метание. Кто я, блин? Я не знаю, кто я. Может, я поляк, может, я русский, может, я там латыш. А на во что он это пытается? Да. А кто он? Да, а вы подозренные люди. Да, корочку покажите. Вот, вы от какой организации? Наконт полякаў была у нас, я так крыху ў бок сыду, была смешная ситуация, як мы у палацы культуры трактарного завода стояли. Я не памятаю, ці некая выстава была, ці мы некуды, можа на басой що збирались. Ну і стояли, размовляли. Мужичок таки подышоў, стоял, глядзеў нас. Спытаў, вы поляки? Вось. Нормально? Люди размовляют по-беларуску, а вы поляки? А былі выпадкі такія ў 90-е гады. Дзяўчына кіравала таксі, таксоўкай і спытала, хто мы такія. Ну, бачыць гітары. Кажа, музыкі, а што вы спяваеце? Беларускі рок-н-рол на беларускай мове. Ой, а чё, она ж такая некрасивая. Песняры прыгожыя, а мова некрасивая. А вот в связи с этим вопрос. А не было ли у вас никогда ощущения, что вы играете рок-н-ролл на белорусском языке? Это хорошо, у вас все хорошо. Но вот не было ощущения, что ваша публика – это какое-то вот меньшинство, какая-то вот очень сплоченная небольшая община, вот, которая, а вокруг нее вот какие-то лишние, ну, вот, как бы люди другой культуры. То есть как бы вы ощущаете себя, вот не вся страна Беларусь ваша, да, а вот только вот вы приезжаете в Пинск, ну, предположим, да, и там вы устраиваете концерт в каком-то клубе, туда придет, ну, там, человек 100,
Да, и вот это и есть вот те, с кем вы общаетесь, да, и вот Ну, такие без- небольшие общины по всей Беларуси, да, вот где вы концерты проводите, где зал приходит, а все остальное это какие-то другие люди, вот они... Ёсць, безумоўна, такое адчуванне. Ну, я думаю, што гэта залежыць ад палітычнай сітуацыі ўсё, якая адбываецца ўжо 25 год, правильно? Шмат людзей нас проста не ведаюць. Шмат людзей думаюць, ага, яны спяваюць па-беларуску, ага, гэта БНФ, і гэта там нацыяналісты. Ну, гэта ж вядомыя, гэта... Все вядомыя мянушкі і так далей, там, якія можна приляпіць чалавеку. І самае жахлівае, што мы не можам паўплываць на гэту сітуацыю. Гэта атрымліваецца пакуль што толькі ў аднаго чалавека, гэта ў Сергея Міхалка. Ну, пра яго гэта трэба асобную праграму рабіць, то бок ён свой ўсё ж такі. Нягледзячы на тое, што ён спачатку спяваў па-расейску, тое, што ён зараз робіць і зараз, але быў перыяд яго там капітал, маніфест, потым брутта, але людзі все роўна яму вераць. І на яго канцэрты прыходзіла не па 100 чалавек. І я весь час думаў, што яны мову ведаюць. Тысячы людзей ездзілі там у Гомлю, палац спорту. Ну, смотрите, 1000 людей, ну, допустим, на ваши концерты приходит, ну, я был на ваших концертах, у вас приходит там 100, 200, 300, ну, до 300 так, да. человек. Значит, на Михалка придет, ну, раз в, там, может быть, 6 больше. Да, но все равно мы говорим о... Вот, может, Михалок закрывает всю аудиторию белорусского языка, вообще всю, что есть, плюс как бы границ. То есть, вот то, что у вас есть, ну, плюс еще столько же, 3 раза, все. А дальше опять... Да, далее все попса. А дальше, да, ну, не попса, а как бы суть, вот это имеется... Причем российская попса, отношение не к- белорусская. А, может, польская. Не. Польская это на мяжы может быть. И то, там, у Городни может быть, а у Берасти не. Хотя Украинская попса? Ну, вот сейчас. Ну, сейчас украинские коллективы, они там очень популярны. Не, попса, якая по-российску гучыць. По-украинску никто не будет слухать. Это ж не Советский Союз, когда слухали там Ротару. Вот. По-украинску только слухают Океан Эльзы. А вот и появилась тут девушка Каска, ну, такой, сказка. Вот, у нее... Да, там, я не у теме, может быть, просто. Ну, вот, но у нее там несколько десятков миллионов этих самых. И я ее слушал, я ехал на такси в Екатеринбурге, ее там ставили на радио, а ее регулярно ставят на радиостанциях здесь, в Минске. И, в общем, ну вот, то есть, получается, как вот на белорусской мове это как бы максимум, чего может, вот как бы, ее влияние в музыке, оно простирается вот дальше Михалка никого нет. Аудитория Михалка, вот та, что придет на концерт, где он поет песни на белорусском языке, вот если просто объявят, что вот здесь будут только на белорусском языке. Ну вот, 1000. Да, там, Может быть, так. да, и все. Вот в маленьких городах там еще меньше. А дальше вот непонятно что. То ли русская попса, то ли вот сейчас украинская попса сильно поднимается. Может, на украинском не будут слушать. Да, может быть, сейчас как-то вот ближе к Польше. В Польшу часто едут на работу, они, может, к польским привыкнуть. Не привык до польского. Это 100%. Ну, а вдруг? Не. А почему? До украинского, может быть. Ну, не... Вялікай любві паміж беларусамі і палякамі няма. Вось у мяне ёсць. Моя бабка была полька. Я в дзяцінстве, в юнацтве слухаў польскую музыку, рок-музыку, блюз, дзякуючы чаму я і стаў, в прынцыпе, спяваць па-беларуску. Ну і дзякуючы яшчэ першым альбомам песняру, але ў першую чаргу гэта польская музыка. І польская мова прывяла мяне да беларускай мовы. Але калі браць народ Польшы і Беларусі, то вялікай любві няма чамусьці. І чаму я не ведаю. Гэта ўплыў, ну, хутчэй за ўсё гэта ўплыў, можа быць, расійскі, а можа быць, я і памыляюся, таму што у Расіі свае зацікаўленасці, тут у палякаў свае. Ну, вы неаднойчы пра гэта казалі, пра тое, што тут гістарычна адбывалася на гэтай тэрыторыі.
і шмат нацыяналістычна накіраваных людзей, там, для іх што расейцы, што палякі. Для мяне ёсць розніца, хаця ў мяне ў Расіі шмат сяброў, асабліва сярод музыкаў, я ніколі агульна не кажу, там, што вось гэтыя праклятыя, вось, ворагі там за мяжой. Я не дазваляю себе такія рэчы. Но поляки ближе. Да, безумоўна, да. І мне лягчэй было б жыць у Польше, я думаю, чым у России. Давай еще вопрос задам один. Вот. А вот когда вы слушаете музыку, ну, для себя, ну, просто включайте там на, не знаю, диски какие-то ставите. Вот помимо... Я ще ставлю диски. Мне тут в Минске диск подарили. Я вот домой приехал и пытался понять, как я могу это послушать. Вот. Ну, то есть... Плеер? Так надо же его найти еще. Треба ж, да. Вот, это где-то у родителей там в сундуках. Вот. Так вот, вот когда вы слушаете, помимо музыки на английском языке, я так понимаю, кроме классики рок-н-ролла, да. Вот, а что еще слушаете? Ну, вот. Я слухаў у пачатку 80-х, калі прыйшоў з войска, я і паступіў у інстытут, потым мы стварылі з расейскамоўнага гурта, зрабілі беларускамоўны первый Бонда. Я тады слухаў, я быў пад вялікім уплывам польскай рок-музыкі стану ваеннага. То есть гэта ўсе гурты, дзякуючы якім палякі перамаглі камунізм. Ну, я назвы сэнсу там няма мне называць іх. Ну, Ладзіпанк найпершае. Это я слушал. Ну, Ладзіпанк, Перфект, шмат чаго, Будка Суфлера, Банда Іванда, Манам і так далей. То есть группа, которая связана с солидарностью. Да. Зараз таких гуртов там няма. Зараз поляки таксама накіраваны на англамоўную музыку у большасці. У большасці. Ну, таму што яны ўжо ў еўразвязі, там хочуць зарабляць грошы на ангельскай мове, напэўна. Можа, я памыляюсь. Ігор, вот ты сказаў, што ніколі, ў прынцыпе, не разважаў над нацыянальнай ідэяй, але вот як ты думаеш, усё ж таки яна патрэбная нам ці не, вот на сённяшні дзень? Я не могу сфармуляваць сваю нацыянальную ідэю, могу толькі сказаць, што я про гэта і ў інтэрв'ю з апошнім часам шмат кажу, што во мне цячэ шмат розных крывёў. Беларуская, польская, асірыйская, магчыма, расейская, я не ведаю дакладна, таму што бабуля па маці, яна была запісана рускай, як і моя мама. Вось, але прозвішча Лашкевіч, беларуская. Жылі яны у Гомелі. Але я адчуваю сябе беларусам. Калі б я нарадзіўся ў Польшы, можа быць, я б адчуваў сябе палякам. Можа быць, не ведаю. Я радзіўся на гэтай зямлі. Так сталася, што я з дзяцінства вандраваў з бацькам. Ён браў мяне з сабой у камандыроўкі. Я ведаю все там назвы у Брестской области, там разные Жабинки, Дятлова там, и так далее. Ивацевичи, это все, Кареличи. Я з дзяцінства гэта все ведаў все гэтыя назвы. Я тады, безумоўна, не размаўляў ні па-беларуску, про гэта не думаў. Потым я ездзіў летом адпачываць да бабулі ў Паставы. Там зусім іншая сітуацыя, то бок там такая атмасфера была беларуска-польская, потому что дед был белорус, а бабуля, яна полька. Яна молитвы читала на наш, там по-польску все, яна ведала польскую мову. Ну, размаўляла яна на трасянцы, беларуска-польская, безумоўна. Ось, і бацькі мяне бралі у турыстычныя вандроўкі, то бок мы ездили, адпачывалі летом на Нарачы, на Мядзелі, Свір, возера. Это, в принципе, тыя мясціны, куды я і зараз люблю ездзіць. Я з дзяцінства полюбіў саму зямлю гэту. Я тады не думаў, там, ну, гэта быў Савецкі Саюз, про тое, што якія тут людзі, там, ну, все ж савецкія людзі былі. Мы ездзілі ў Літву, там было ад пастаў да мяжы, там, то есть пераязджаеш там 24 километра. Гдуцішкі, Швінчоніс, там, Шауляєш.
Укмергі, я з назвы памятаю. І вось я неяк так упітаў гэтую всю атмасферу, і вось мне тут не вельмі комфортна жыць, але я люблю гэтую зямлю і не магу, напэўна, таму не магу з яе з'ехаць. Назваць гэта нацыянальнай ідэяй, напэўна, гэта неправільна, але адчуваць, што вось ты не можаш пражыць без гэтай зямлі, гэта, напэўна, все ж таки тое, што дае табе адчуванне, што вось ты беларус, а не паляк там, ці літовец, ці... Вось мне не патрэбныя абшары Савецкага Саюза, як, напрыклад, людзям з амбіцыямі. Вось ім патрэбны там Брэст, напрыклад, да? Мне Хабаровск не патрэбны. Я магу туды з'ездзіць, калі грошы будуць. Гэта зараз не так танна. Ці на Байкал. Ну, мне цікава ў Сібір з'ездзіць, але я не лічу гэта сваёй зямлёй. Яна мне не патрэбна. Мне патрэбна вось гэты невялічкім не назавеш тэрыторыю Беларусі ў параўнанні там з той жа Эстоніяй. Дастаткова вялікая краіна, прычым пустая просто. Я ж езжу в Баранович, ось у Гомель едзеш, нічога, у Магілёў едзеш, нічога, у Брэст едзеш, нічога. Ну, пустая краіна, насамрэч тут можна, ён же казаў, што тут колькі яшчэ можна размясціць людзей. Ну, яшчэ разы 2 ці 3 па стока, сколько мы і маем. Ну, ось. Ну, я опять адхіліўся крыху там бок. Ну, не ведаю, я адказаў на пытанне, не адказаў. Ну, вось я адчуваю сябе жыхаром гэтай зямлі. Хоць ты мяне забей. А каб вот адчуваць сябе жыхаром гэтай зямлі, дастаткова ну, вот просто любіць вот гэты узлесачак, гэта поле, там гэтых кантралёраў у Барановичах, ці кантралёраў у Барановичах я не полюблю. Ну, это я казаў про краявіды в асноўным, а не про людзей. Ось з людзьмі тут... А я вот у дадзеным выпадку ўсё ж таки про людзей. Ім дастаткова, каб адчуваць сябе беларусамі, любіць этую зямлю, вот любіць гэтыя краявіды, гэтыя узыходы і заходы сонца над любімым там узлескам, ці ўсё ж такі вот такія пытанні, як мова, некая там гісторыя, веданне традыцый, што ў цябе там на стенцы вісяць нейкія там партрэты тваіх продкаў, ці ты ведаеш, там, скажем, до 5-го колена, хто у цябе быў. Вот это вот важна, не важна? Гэта безумоўна патрэбна, але я ўпэўнены, што частка людзей, у адсотках не ведаю, колькі гэтых людзей, яны адчуваюць себя беларусамі, і яны просто про гэта не думаюць. Тут можа быць там адна справа гэта моладзь, іншая справа людзі больш сталага ўзросту. Я сам ужо не малады. У наступным годзе 60 год, у дзяцінстве 60 год это все, ну, 50 год ці ў 40 чалавек казаўся уже нейкім там дзедам, якому у труну там час зайшоў, а тут раз і самому 60. Нічога такого страшнага. Дык вось гэтыя людзі, яны не думаць, яны ўпэўнены, што яны беларусы. Яны будуць размаўляць на трасянцы, а думаць, што яны размаўляюць па-беларуску і все, ужываючы 90% расійскіх слоў. Вось, напрыклад, ты падыдзі да якой-нибудь бабкі там з Палесе, якая так уже будзе смачна там щекаць і джекаць і ўсё, і там жу-жу-жу-жу, а потым Айнцвайндрайн і скажа, дзярэўня, не вёска, а дзярэўня. І як ты ёй растлумачыш, што яна памылілася? Я ў дзярэўні жыву, сыночак. І як ты растлумачыш? А ты що, ты чарнявы такі? Нейкі ты не беларус, ты нейкі, у цябе твар такі. Ну, зараз сівы, так не так відавочна. Вось яна будзе сябе лічыць беларускай, а я буду для яе там нейкі экзатычны. Мяне ў школе там абразілі аднойчы, там настаўніца, не памятаю, сказала, басурманін. Ну, шо мне? Вось басурманін стаў беларусам. Можа, я пакрыўдзіўся, і таму стаў
спевать по-белорусски. А можно сказать, что вот то, что вы... Вот в вашем понимании белорусская национальная идея, ну, в общем, это отказ меняться. Я есть, вот такой я есть, вот со всем своим прошлым, вот с родителями, со сказками, которые мне бабушка рассказывала, вот с молитвами, которые она на польском читала. И я, вот чтобы стать как вот, ну, а в Беларуси она, как, она до сих пор предлагает мне русифицироваться. То есть как бы Да, пропоную, безумовно. выбросить все это, вот, как бы прийти вот как в старую квартиру, в которой очень много вещей осталось от прошлых поколений, просто выбросить это все и затащить новую мебель и, в общем, забыть о том, что было. Ну, И вы не хотите забывать. Калі про кватэру, дык вось маці ўжо з ліпеня мінулага года няма, і я нікаго ў кватэру не пускаю, просто вот приезжаю там раз у месяц. Ну, паліць фікус і заплаціць за кватэру. Ну, і я вось, пакуль што мне не хочацца. Я разумею, што каб яна, напрыклад, стала маёй, то трэба ўсё там, я ж тым больш скончыў там, я по адукацыі інтэр'ершчык, то трэба ўсё вынесці, выкінуць і зрабіць рамонт просто. А рука не падымаецца на гэта, і я пакуль што вось так вагаюся і прыязджаю, вось нядаўна быў зноў, прыехаў, пасядзеў там вечар, пераначаваў дзень, паглядзеў нейкія фотаздымкі, касеткі, паслухаў крамаўскія 94-го года на магнітафоне, які іх скамкаў. Все гэта магчыма. Пытанне ў тым, каму якія казкі бабуля рассказывала. Уже ж час прыйшоў. Маладым я не думаю, што нехта по-беларуску нехта там на ноч спяваў нейкія песні і казачкі рассказываў. Ну, в основном же працуе расійскае тэлебачанне, расійскае радыё і так далей. І з гэтым змагацца трэба, але настолькі тут шансы няроўныя. Вось таму ўжо ж у вас гэта гучала. І Цэслер, напэўна, Вова казаў, Акудовіч, не памятаю, Пенігін, што трэба рабіць сваю справу і быць ёй адданым. Гэта, напэўна, не нацыянальная ідэя, але частка нацыянальнай ідэі. Ну, любіць радзіму, рабіць сваю працу, размаўляць па-беларуску, не здраджваць таму, што ты робіш, не мяняць пазіцыю сваю, там, калі вецер падуў в іншым накірунку. Таму што былі ж людзі і ў апазіцыі, і наадварот, якія там былі такімі спачатку, там, жоўтымі, потым сталі сінімі, ці палосачку. А у вас не было когда-нибудь такого желания, ну, вот, поскольку вы сказали, что вы польский с детства знаете, вот, блин, на горе оно все огнем, это Беларусь? Я польскі не ведаю з дзяцінства. Я, дзякуючы, у нас былі часопісы, бацька выпісваў, там, шпількі, гэта класны быў. Я любіў карикатуры, і мову я ведаў яе на слых просто, потому што радыё слухаў. Я размаўляць магу, а письменно я не смогу там писать, размовлять. Ну вот, в общем, бросаю все это к чертовой матери, уезжаю в Варшаву и Калі б я там жил, я б размаўляў нормально. Калісьці мы, калі ездили, з 90-е до меня нейкі дед падышоў и сказал, что ой, вы так... Вось, сказал, як стары варшавянин вы размаўляеце. Ему там падалося. Варшавяк. Да. Ну, я к тому, что не было желания все это бросить. Ну, просто вы как описываете, есть очень небольшое Была количество... прапанова. Жадання у меня не было, и тому я не пагадзіўся. Была прапанова застацца ў Польшы, калі мы там записываліся ў 96-м годзе, але трэба было развітацца з некаторымі хлопцамі з калектыву, и я сказал, что я гэтага не буду рабіць. А с русской стороны были какие-то предложения? Ну, Ой, или, с русской там, или с российской какой-нибудь? там смешные были прапановы, пасля пакалення. Там же ж купцы туды приезжали, и вось там такие были пьянки грандиозные на неким пароходе там, и так далее. И потом пачалі нам, да, взяли контакты некоторые люди, и долго целый год нам дурили голову, и потом я вось, то, что я запамятовал, я раз год пропановали выступать некой ресторации, каб мы были у чырвоных кашулях, як цыгане.
Ну, то бок, гэта не мела ніякае дачынення да таго, што мы рабілі. Мы пасмяяліся і, безумоўна, там паслалі іх там на 3 літры, ды і ўсё. Ну, там, калі мы ездзілі ў Расію, было такое адчуванне, што вось, напрыклад, на канцэрты нашы прыхадзіў Павук, я не памятаю дакладна прозвішча, бо з ім Воранаў сябраваў, ён лічыў, што мы фашысты. А я тады ў чорным бяреткі... Вас Павук назвал фашистами? Ён не назваў, але Считал. Я ўпэўнены, што... Да, што ён так думаў. Это большое достижение, по-моему. Ну, может быть, да. Паук — это черный обелиск такие. Не, это коррозия металла. А, коррозия металла. Да, это великий человек. Да. Нам кричали фашисты и на первых выборах, когда мы за БНФ ездили. В Могилеве бегал хлопец и кричал «фашист». Я туда стою, думаю, что такое отбывается. Дальше, когда вот мы говорили про национальную кватэру... Вот краіна. Дастаткова размаўляць на сваёй мове, і ты фашист. Класна. В Італіі па-італьянскі, ну, гэта радзіма фашызму, ну, там можа быць. А дзе-небудзь у Кітаі, напрыклад. Ты па-кітайску размаўляеш, мільярд размаўляе, усе фашысты. Ну, гэта ж толькі ў гэтай краіне можа быць. Гэта такая абсурдная сітуацыя, што у мяне з пачуццём гумара ўсё нармальна. Я раней там шмат карикатур маляваў, але просто, ну... Я уже, ну, хлопцы, не ведаю, что зрабіць, якую песню спеть, каб все запляскали ў далоні, крикнули: «Ой, это наш! Ой-ой-ой!» Так, а вот вы так сейчас сказали, а нет ощущения, что вы вот как бы к этим людям, которые где-то вот на половинке между поляками и белорусами, или на половинке между белорусами и русскими, в общем, они как-то не очень хорошие? Да, не, нормальные все. Людей же дрэнных не бывает. Перед гэтым ён сказал, что людей-то я асабліва і не люблю. Ну, гэта я маю на гэта права, але ж дрэнных людзей не бывае. Все ж людзі добрыя. Як казаў Ешуа, правильно? Ну, так да. Добрыя людзі. Про нацыянальную кватэру вот говорили про тое, каб зрабіць з дзяржавы такую нацыянальную дзяржаву. Размова прайшла про тое, вот з кватэры, можа быць, вот з гэтай, вот, як ты кажаш, што трэба зрабіць ремонт, каб пачуць сябе сваёй гэтую кватэру. З гэтай кватэры, которую вот наша Беларусь называется, можа, трэба з яе вынесці вот это дрэннае, звязанае с Рэчы Паспалітай, з царскай імперыяй, пакінуць вот нешта толькі сваё, і тады... Не, ну так не бывае. Давайте я еще более радикализирую, Да. что Дмитрий сказал. Змитер. В общем, запускаем сюда компанию строительную, сносим к чертовой матери весь Минск, весь сталинский, вот все, что здесь и построили, начиная Китайскую компанию. Не, китайский она хорошо разрушает. Вот как бы вот разрушать, запускаем каких-то жестких китайцев, они тут сносят все, просто вот поляна остается, ну, кроме домов, у которых в самом деле историка это есть. И потом по чертежам, по старым фотографиям полностью реконструируем Минск там, на момент до присоединения Беларуси к России, там, 1795 года. И плюс еще вокруг, там, как-то вот в том же стилистике, вот как поляки делают там, в Гданьске, там, в этом самом, ну, во Вроцлаве, да, они вот, восстанавливаем все и вот живем в этом. Вот как вам такое? Ну, это ж утопия, безумовно. Ну... Не, ну, как бы утопии, они бывают, сбываются. Вот как бы вот, просто есть люди, которые говорят, тут плохо, конечно, что Минск не построили, но как бы здесь замечательный образец сталинского ампира, сплошная сталинская застройка. Вот. А вот взять это все к черту, замечательное, незамечательное, к лешему это все выкинуть, и вот все вернуть. Эти самые кальвинистские костелы, синагог поставить побольше, потому что евреев тут всегда было много. Да. Вот, мусульманских мечетей побольше, татар, там, вот, как бы, чтобы на улицах хумус продавали, чтобы евреи сюда вернулись, чтобы люди в лапсердаках ходили там, и в штраймлах. Вот, тут же какие-то... Это лепее побудовать такой город просто особенный. Не, вот... зруйновать, да? Не, ну вот просто как бы, вот, извините же, то, что он предлагал, я просто как бы вот... Не, я побудовал бы шмат же земли, новый город.
Просто новый построили. Да, ось такі. Ну, Лас-Вегас побудовали в Но- пустыне, так что... Не, тут ну это же новодел будет. А так вот как поляки делают. Вот находим дом, который снесен, от него остались только вот какие-то чертежи, вот, и только фундамент. Вот, все, что сверху стоит, сносим и восстанавливаем один в один. Вот сейчас в Таллине там ратуши восстанавливают, я просто специально смотрю, там 17 века. Они прямо вот приезжают, Ну, компания. гэта добрая ідэя, але ж, безумоўна, гэтага тут не будзе. Ну, Не, ну если деньги будут, и есть будет возможность, это же дорого грошы всё. пойдуць, я думаю, што в нейкія кішэні. на палаце спорту. Лепей чысціню захоўваць. Ну, Мы вот, вот ехали сёння сюды з Андрэем, з гітарыстам. Я кажу, як чыстенька, як заўсёды. Просто вот, чыста і все. Слухай, ты вот пропановываешь, давайте вот все это снесем, тут надо все по-новому. Не Давай тогда- по-новому, а по-старому. Я тогда по твоему принципу, давай я еще больше радикализую. Давайте вот завезем сюда новых белорусов. Гэтых усіх А где приберем. их мы возьмем? З Китая там шмат. Не, ну они не выглядят не совсем. Ну, вивучаць мову і все. Да. Я По-белорусски ж, говоришь. приклад, Еріксон вивчив, був амбасадор шведський, вивчив мову. Може, і китайці вивчать. Может, лучше шведы. Яни Щекович там добре. Не, шведы больше на белорусов похожи. Ну, шведів не шмат, а китайців шмат. Яни самі сюди приїдуть. Я, вот, кстати, и совсем уже как бы мы мечтаем. Вот там же есть река Немига, она ведь до сих пор есть. Да. Да, освободить ее. Вот там все, что настроено, вот, кроме собора Петра и Павла, оставить, а все остальное, чертовой мать, и реку, в общем, вот, как бы, вот, реки все восстановить, все, что здесь было. Ты ведаешь, что Немига разливалась так, что заливала увесь там этот город. От мора до мора. Но от мора до мора. Почитай вот книгу «Гостиница Бельгия». Дом купала, заливала Ну, постоянно. роскошно. Это же как Петербург будет. У нас потоп, там, это как бы целое, у города появится какая-то такая... Город вернется к своей старой повестке. Весна, потоп. Ну, это как бы замечательно, по-моему. Да, ну. Не, я на такое пастись не готов. Ну, то есть, Я тут не пришел. не, ну берете газету, нашу Ниву, там, 1907 года выпуска, да, там, весна, потоп. Ну, на первой странице, там, дом купала, залила. Вот. И Не, ну, ведаеш, все ж таки будаваць нацыянальную дзяржаву гэта не азначае там перабывацца ў лапці, будаваць землянкі. А какие землянки? И речь идет о том, чтобы здесь восстанавливать иезуитские коллегиумы, синагоги, какие-то там как навчальные установы. Ну, в общем, какие-то вполне себе культурные, замечательные вещи. Ну, восстановить вот гетто еврейское, которое здесь было, опять же, да, там, или татарскую слободу. Ты когда ее восстанавливаешь, там же куча всякого исторических ценностей. І што гэта нам дасць? Ну, ты выходишь, и ты видишь Беларусь. І Да? што, вот это вот нацыянальную ідэю ты такую прапануеш нам? Ну да. Ну, тут, нет, просто сейчас, когда по Минску идешь, то ну, это мое личное ощущение. Для того, чтобы увидеть Беларусь, нужно воображать. То есть, как бы только сильно воображая, вот ты смотришь воображающим оком на сталинский ампир и воображаешь здесь Беларусь. А так город говорит тебе, что ну, как бы нет никакой Беларуси. Ведаеш, мне ўсё ж таки больш падабаецца вот тое, што сказаў Ігор, хоць ён не лічыць гэта нацыянальнай ідэяй, але вот добра рабіць сваё, ведаць мову, гэта вот і ёсць такая вот добрая ідэя, і з такімі людзьмі, якія будуць і рабіць добра сваю справу, гаварыць па-беларуску, ведаць сваіх продкаў, гісторыю сваёй краіны і любіць гэтыя краявіды, тады і будзе нацыянальная дзяржава. Іншае, вот, што мне можа быць цікава, а калі краявіды вот гэтыя ўсе любіць, вот, лічыць это сваёй зямлёй, маёй Беларусі, па-беларуску не гаворыць, это вот маркер ўсё ж такі ці не? Мова. Ну, шмат людзей не гавораць, якія любяць Беларусь. З маіх сяброў адныя стыджаюцца, што не вучылі ў школе і дрэнна размаўляюць, стыджаюцца акцэнту шмат людзей, але яны на пазіцыях на такіх дастаткова жорсткіх і да таго, што тут адбываецца, стаяць. Ну, ось на мове не размаўляюць людзі. А вот вы за квоты на радио для белорусской музыки или против? Ну вот, чтобы каждая радиостанция, чтобы у нее там, допустим, там 35% эфиров были забиты. Я супраць таго, каб у маршрутных таксі, напрыклад, гучала расійскае радыё.
рускае радио. Ага. Чаму яно там гучыць? Не, пусть звучит русское радио, но чтобы там 35% было отдано... 75. Ну вот 75% было отдано белорусским исполнителям. И под это, может быть, Ну, начнут... гэта быццам бы не дэмакратычна, але ў прынцыпу в нейкі перыяд, напэўна, гэта правільна. Таму што людзі настолькі задураныя расійскай правы, я ўжо пра палітычныя праграмы маўчу просто. Гэта страшна просто, тое, што адбываецца. Я разумею, гэта такая доўгабудоўля, да, у іх. Я зразумеў, што яны разумеюць, што краіну так вось раз, два, тры і не захопіш, і вырашылі рабіць гэта паступова просто. Чакаць, калі вырасце новая там генерацыя, пакалення людзей, беларусаў, якія будуць слухаць толькі там рускі рэп, слухаць рускую папсу і так далей, і далей. І думаць пра тое, што там заробкі лепей у Расіі. І паціху яны мяркуюць, што тэрыторыю гэту можна такім чынам захапіць. Ось. Таму, калі гэта спыніць разам, то тут, безумоўна, лепей было б там закрыць нейкія каналы, з якіх проста, такое льецца, што я не ведаю, як гэта назваць. Ну, і, безумоўна, вы разумееце, што я маю на ўвазе там Кісельова, Салаўёва, там, ці тое, што СТВ зараз транслюе з РНТВ гэтыя перадачы пра марсіян там, і кожны дзень там, пра людзей па 4 метры. Просто, ёсць ж канал «Наука», расійскі, добры канал. Ёсць там шмат, ён навуковы канал. А гэта ж просто, нейкае смецце просто. І людзі ж гэта глядзяць. Так вось, навошта Павел Каранеўскі транслюе гэта вось па СТВ? Ён же ж нармальны чалавек, адэкватны. Я не разумею, уключыш там гэты марсіяне прыляцелі, там гэтыя аріі, там нейкія, там гіпербареі, там і так далей. Жалязны аддыхае, адпачывае. Таму сапраўды вяртаемся як да нацыянальнай ідэі ад Ігара Варашкевіча, асабліва на фоне апошніх ягоных слоў, пра тое, што рабі сваё і рабі гэта добра. І пажадана рабі гэта на роднай беларускай мове. Пажадана, да, на беларускай мове. Безумоўна. Дзякуй вялікі. У калекцыю. У калекцыю. Такі вось падаруначак ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Дзень волі, тое, што мы павінны памятаць, і тое, што павінны рабіць самі. Дзякуй. Дзякуй. Ідэя X на Єврорадіо.